Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини «Час мясцовий» сьогодні у випуску. Будаваць якасна і без парушэнняў. З 2 па 7 верасня ў Мінскай вобласці праходзіць тыдзень бяспекі ў будаўнічай сферы. Свята ведаў і весялосці. Актыўныя жыхары аднаго з двароў горада Маладзечна арганізавалі мерапрыемства для школьнікаў. Закаханыя ў неба 28-й адкрыты чэмпіянат Беларусі па парашутным спорце адбыўся на аэрадроме каля вёскі Хожава. Хутка выборы. У столицы сфармировали 17 округовых комиссий и одну областную по выбору депутаты Палаты представников Национального сходу Республики Беларусь 7-го скликания. Персональный склад затвердили на сумесным пасяджэнні Президиума областного совета депутатов и аблвыканкама. Як заўсёды, конкурс на адказнае месца у складе комиссии был высокі. А ў Маладзечні сёння прайшло першае пасяджэнне акружной выбарчай камісіі. На ім былі разгледжаны рабочыя пытанні. Падрабязней у наступным выпуску. Способ вырашэння праблем і пытанняў праз тэлефонную сувязь. Прадстаўнікі ўлады гатовы выслухаць і дапамагчы грамадзянам. Прамыя тэлефонныя лініі праходзяць у Мінскай вобласці кожную суботу. 7 верасня на сувязь выйдзе старшыня Мінскага абласнога выканаўчага камітэта Анатолій Ісаченко. Звярнуцца за ўвагамі і прапановамі, а таксама абмеркаваць тэмы, што хвалююць, магчыма з 9 гадзін раніцы і да 12 дня па нумары 8017 541 60. Будаваць якасна і без парушэнняў. З 2 па 7 верасня ў Мінскай вобласці праходзіць тыдзень бяспекі ў будаўнічай сферы. Мэта мерапрыемства – недапушчэнне і прафілактыка вытворчага траўматызму. Узмацненне кантролю за станам аховы працы работнікаў, выкананне правіл асабістай калектыўнай бяспекі на будаўнічых аб'ектах і пляцоўках. Дзейнасць будаўнічых арганізацый звязана з выкананнем работ павышанай небяспекі не толькі для саміх работнікаў, але і для іншых катэгорый насельніцтва. Таму падчас маніторынгаў звяртаецца ўвага на абавязковае агароджа вакол пляцовак, знакі бяспекі, асвятленне ў начны час. Будзе ўдзяляцца ўвага своечасоваму правядзенню першасных і паўторных інструктажоў па ахове працы з будаўнікамі, эксплуатацыі прыстаўных драўляных і металічных лесвіцаў, патрабаванняў электрабяспекі. Усе правераныя арганізацыі атрымаюць рэкамендацыі па ўхіленні выяўленых недахопаў. Пераход на ўсеагульную сярэднюю адукацыю плануецца ўвесці ў Беларусі. Пра гэта паведаміў журналістам міністр адукацыі Ігор Карпенка. Зараз беларускія школьнікі маюць права развітацца са школы пасля 9 класа, атрымліваючы базовую адукацыю. У прапановах абавязковае атрыманне агульнай сярэдняй. У краіне выбудавана дакладная сістэма, у рамках якой грамадзяне могуць атрымліваць агульную сярэднюю адукацыю. Пра сістэму школ, гімназій, ліцэяў, праз прафесійна-тэхнічную і сярэднеспецыяльную адукацыю удакладніў Ігор Карпенка. Сістэма адукацыі па ацэнцы міністра фактычна гатовая да такога пераходу. Зараз норма аб пераходзе утрымліваецца ў новай рэдакцыі Кодекса аб адукацыі. Дакумент павінен разгледзець новы парламентарый. Свята ведаў і весялосці. Па ўсёй краіне ўжо прагучалі першыя школьныя званкі. 2 верасня на ўрачыстай лінейкі выйшлі больш за 14 000 маладзечынскіх вучняў. Урокі, знаёмствы і сустрэчы з аднакласнікамі, хатнія заданні, адзнакі і распарадак дня. Адказная пара пачалася для школьнікаў. Актыўныя бацькі аднаго з двароў горада Маладзечна вырашылі зрабіць гэты дзень адметным і арганізавалі сапраўднае свята для школьнікаў. Каля дома нумар 1 па вуліцы Францішка Скарыны сабраліся дзесяткі навучэнцаў. Гульні, конкурсы, віктарыны, песні і танцы, прызы і ўзнагароды чакалі хлопчыкаў і дзяўчынак. На імправізаваным свяце ушанавалі першакласнікаў. Школьнікі сталі удзельнікамі своеасаблівай пірацкай вечарынкі. Такім чынам дзеці адзначылі пачатак навучальнага года. Двор па вуліцы Францішка Скарыны адметны правядзеннем і іншых святаў. Летам актыўныя жыхары двара самастойна зрабілі крэатыўную дзіцячую пляцоўку, якая карыстаецца папулярнасцю сярод маленькіх гараджан. 1 сентября – ответственный день для родителей и детей. Хотелось его сделать необычным, ярким, запоминающимся. Праздники мы проводим уже не впервые. Были Масленица, День защиты детей. Это наша личная инициатива. Делаем все своими силами, средствами, привлекаем соседей, жителей города. Хотим, чтобы нашим детям жилось дружно, ярко, чтобы было интересно и как детям, так и взрослым. Закаханыя ў неба. 28-й адкрыты чэмпіянат Беларусі па парашутным спорце праходзіў на вучэбна-спартыўнай базе мінскага аэраклуба імя двойчы Героя Савецкага Саюза Сергея Грыцаўца на аэрадроме каля вёскі Хожава. Тэму працягне наш карэспандэнт.
У рацыі спартсмена 2 парашута, асноўны, запасны. Укладку удзельнікі робяць самі, хаця і пад кантролем інструктара. У праграме спаборніцтваў прыжкі на дакладнасць, акрабатыка і дваябор'е. З вышыні 1000 метраў парашутысты павінны трапіць на датчык дыяметрам усяго 16 сантыметраў, пажадана ў самы цэнтр, у нуль. Такія вынікі дасягаюцца, зразумела, упартымі трэніроўкамі. На спаборніцтвах па акрабатыцы самалёт набірае вышыню 2200 метраў. Але любавацца краявідамі часу не стае. Патрэбна ў галаве пракруціць усю праграму, а ў рэжыме рэальнага часу за 30 секунд выканаць 6 фігур, 4 спіралі і 2 сальта. Суддзі ацэньваюць майстэрства на відэасістэмах. Многие посвящают этому всю свою жизнь. Вот так. А так, начальная программа рассчитана на 40 часов. Ну, если так вот брать классическую программу подготовки, 40 часов, 3 прыжка выполняют, потом опять немножко подучиться и затем прыгать, набираться опыта. И как в любом спорте, все это индивидуально. То есть по-разному кто как доходит к своим результатам. Удзел у адкрытым першынстве Беларусі па класічнаму парашутызму прымалі 22 каманды. З аэраклубаў, зборная з узброеных сіл краіны і калектыў спартсменаў адной з вайсковых часцей Брэсцкай вобласці. Усяго кожны удзельнік за час спаборніцтваў выканае ад 10 да 12 прыжкоў. Турнір праводзіцца па міжнародных стандартаў. 8 тураў, паўфінал і фінал. Агульнае кіраўніцтва падрыхтоўкай і арганізацыі спаборніцтваў ажыццяўляе цэнтральны апарат ДАСАФ і Беларуская федэрацыя авіяцыйнага спорту. Удзельнікі мужчынскія і жаночыя каманды, а таксама юніёры. Самаму малодшаму спартсмену усяго 15 год. У такім узросце ўжо можна скакаць з парашутам. А прыцягвае ў неба людзей романтика. То есть сюда я пришла, просто хотела прыгнуть с парашютом, сколько себя помню, всегда хотела прыгнуть. Ну, а потом это все затянулось, соревнования, жажда какого-то результата, естественно. И просто прыгать, ты просто падаешь в свободное падение. Это чувство, это не передать словами на самом деле. Беларускія парашутысты адны з мацнейшых у свеце. У жаночай камандзе прызёры і чэмпіёны еўрапейскіх і сусветных першынстваў. Трэнеры ўсіх аэраклубаў радуюцца, калі да іх прыходзяць навічкі. Запісваюць туды моладзь ад 15 да 20 год. Тым больш, што юніёрскі ўзрост у парашутным спорце доўжыцца да 24. Заняткі бясплатныя і мару дзяцінства, адчуць сябе птушкай у палёце і ўбачыць зямлю з вышыні ажыццяўляюць дзесяткі юнакоў і дзяўчат, а некаторыя застаюцца ў спорце і на ўсё жыццё. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе вас чакае прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.